Час безу. Ірина Богданович. Безупинний, безлітасний, безлетоценний, без як бязмежжа памкненняў, пачуццяў і грання, бескаралеўскі, сармацкі, бухмата-праменны, без як прелюдія лета, фортісіма траўня. Як мы с тобою открыли такую краіну, у кнізе якой прачыталі, з якой бібліятэкі. Спынімся ж тут, каб таёмную зведаць хвіліну бэзавай, боскай, пяшчотнай, чароўнай апекі. Бескаляровы, лілёвыя вогнішчы бэзу, срэбныя футры, драбнюткія флянсікі кветак. Хтосьці самотны, напэўна, прыдумаў імпрэзу. Гэта фортісіма траўня, прэлюдыя лета. Без як бяспечнасць, як сімвал радзінных фальваркаў, кожнай шляхецкай сядзібы належнае ўбранне, без як вяршэнства айчыны, а ўсіх недавяркаў зможа вясна гэтым бэзавым траўневым граннем. Без як бясконцасць высокаабранага шляху, без як ахова на гэтым шляху ад нячыстых, без як шаленства. Я трачу прытомнасць ад паху і ад кахання. Без гэта боскі трыумф урачысты.